Дзень добры, шановнае панства! Гарадскі пасёлак Арэхаўск. А знаходзіцца гэты пасёлак у Аршанскім раёне Віцебскай вобласці. Былое вялікае княства літоўскае, а сёння рэспубліка Беларусь. Ну, я вам скажу, што гледзячы на назову, можна сказаць, што назова гэта паселішча ўтварылася ад слова «арэх». Ну, а так гэта ці не? Хадземце з вами і даведаемся. Ну дык што, наперад! Коні жарсці шалёныя, часам не зацугляныя, як крыніцы бяздонныя, не стареюць каханыя. Як крыніцы бяздонныя, не стареюць каханыя. Веснавымі сцяжынамі ходзяць словы чаканыя, незямнымі жанчынамі узнікаюць каханыя. Незямнымі жанчынамі узнікаюць каханыя. Лету ценными зорами тени дзён зашаптаныя, над сівымі прасторами валадараць каханыя. Над сівымі прасторами валадараць каханыя. Не абрадзяцца льдзінамі хвали расколыханыя, застаются адзінымі, не стареюць каханыя. Застаются адзінымі, не стареюць каханыя. Але вось назова Арэхаўск у паселішча з'явілася толькі ў 20 стагоддзі. У некаторых даведніках, дык і наогул пішуць, што Арэхаўск быў заснаваны ў 20 стагоддзі. Але гэта, паважанае панства, трошкі не так. Паселішча тут Арэхаўск, паважанае панства, з'явілася не на пустым месцы. Гэта зямля вельмі старажытная, вельмі колішняя. І побач з паселішчам знаходзіцца старажытнае гарадзішча. Вось, яно вельмі вялізнае, гэтае гарадзішча. І я вам скажу, што раскопак тут ніхто не праводзіў. Але думаю, што гэта гарадзішча колішніх крывічоў, продкаў беларусаў. Каля гарадзішча ёсць і курганы, і наогул каля Арэхаўска знойдзена шмат курганных могільнікаў. І тое, што тут шмат гэтых курганоў гаворыць пра тое, што людзі тут жылі не адно стагоддзя. У энцыклапедыі «Археалогія Беларусі» гэтыя могільнікі так і завуцца арэхаўскія курганныя могільнікі. І вось навукоўцы некаторыя з гэтых курганоў раскапалі. І там знайшлі пахаванні і трупаспалення, і трупапалажэння, парныя і адзіночныя. І вось знайшлі вельмі цікавае пахаванне парнае. Вось знайшлі пахаванне жанчыны, якая ляжала галавой на захад з пацеркамі пазалочанымі, бочкападобнымі. А ў нагах у яе пахаванне мужчыны галавой на поўнач, ногі сагнутыя, быццам бы звязаныя, а скронь у яго прабітая. Што за пахаванне? Сёння, канешне, пра гэта ніхто не скажа.
каля Арэхаўска знойдзеныя курганныя групы на 20 і на 80 курганоў 10 і 14 стагоддзя. І вось каля курганоў нават тут яшчэ пазаставаліся, вось, відаць, раўкі, дзе палілі памінальнае вогнішча. Гэта вось нас толькі недзе ў 14 стагоддзі пачалі, значыць, капаць магілы. Вось так званае грунтавое пахаванне. А раней клалі на зямлю і зверху насыпалі курган. І вось, памятаеце, вершык ёсць такі колішні, што а ў кургане, як злягу, меч павесце прысцягу побач з сяброўкай касою. Ды па мне хай не плачуць, як той меч будуць бачыць. Пакідаю для славы вам зброю. У нас на Беларусі вось курганы называюць яшчэ валатоўкі ці капцы. І вось тут, паважанае панства, вакол гэтага возера пад назвай Вялікае Арэхаўскае панасыпана вельмі шмат вось гэтых валатовак, капцоў, вось курганоў, дзе ляжаць нашы продкі, што пакінулі нам шмат чаго для славы, шмат чаго, чым мы можам ганарыцца, але на вялікі жаль так гэта і не выкарыстоўваем. І вось тут, каля гэтага возера, нашы продкі спраўлялі трызну па сваіх памерлых. Гістарычная даведка. Трызна. Язычніцкі пахавальны абрад. Урачыстае развітанне з нябожчыкам. Першапачаткова складалася з ахвярапрынашэння, ваенных гульняў і песняў у гонар памерлага, а таксама памінальнага частавання напярэдадні і пасля трупаспалення. Трызну наладжвалі побач з месцам пахавання. У нашых продкаў трызна звычайна адбывалася пры насыпанні кургана як урачыстае развітанне з нябожчыкам у выглядзе ваеннай гульні ці спаборніцтва, асабліва пры пахаванні воіна або іншага знатнага мужа. Пасля прыняцця хрысціянства трызна доўгі час захоўвалася ў выглядзе памінальных песняў і частавання. Да нашых дзён дайшоў памінальны звычай частаваць тых, хто прыйшоў на пахаванне, а таксама пакідаць невялікую колькасць ежы і пітва для нябожчыка духам продкаў. Часам тэрмін трызна выкарыстоўваецца як сінонім памінак. Слова «трызна» адпавядае грэчаскаму слову «спаборніцтвы». Ну, у асноўным гэта былі конныя спаборніцтвы. І вось у летапісах сказана, што нашы продкі трызну тварылі, а пасля ўжо быў такі памінальны абед, страва. Ну і пасля абеда ўжо на кургане палілі вогнішча. І вось, відаць, вакол гэтага возера Вялікаарэхаўска ўсё тут і адбывалася, гэтая трызна. Ну, я вам скажу, што гэтае возера, ну, яшчэ ледніковае, і даўжыня гэтага возера 3 кіламетры. І чаму тут столькі шмат курганоў вакол возера? Гарадзішча такое вялікае, таму што па гэтым возеры ішоў шлях з Чорнай у Балтыйскае мора. Адсюль з гэтага возера выцякае рэчка Аршыца і ўпадае ў Дняпро, і сюда ўпадаюць іншыя рэчкі з іншых азёр. І па гэтых рэках можна патрапіць у Двіну і ў Балтыйскае мора. Але гэта ўсё, паважанае панства, адбывалася ў так званыя далетапісныя часы. А вось у летапісы гэтае паселішча пачало трапляць у 16 стагоддзі. І гэтае паселішча тады звалася вёска Арахі.
вось так яе назова была. І гэтая вёска Арахі ўваходзіла у дубровінскія ўладанні. І гэта дубровінскае ўладанне, значыць, тады належала нашым з вами вялікім князям. Ну і вось вялікі князь Александр, гэта, значыць, дубровінскае ўладанне разам з вёскай Арахі дорыць у вечнае карыстанне за паслугі перад айчынай Юрыю Глябовічу. Гістарычная даведка. Юрый Глябовіч. Год нараджэння невядомы. Памёр у 1520-м. Сын Глеба. Староста Жамойцкі. Намеснік Аршанскі, Віцебскі, Смаленскі. У 1506 годзе Юрый Глябовіч быў у складзе пасольства да вялікага князя Маскоўскага. Падчас вайны маскоўскай дзяржавы з вялікім княствам літоўскім Юрый Глябовіч абараняў Смаленск ад маскоўскага войска. Калі Юрый Глябовіч кіраваў гэтымі землямі, то тады тут, канешне, было трошкі цяжкавата. Ну і справа не ў тым, што Юрый Глябовіч быў дрэнны гаспадар. Гаспадар ён быў вельмі хорошы. Справа ў іншым, справа ў нашым усходнім суседзе, у маскоўскай дзяржаве. А з ёю на той час у нас ішлі бесперапынныя войны. І тут гэтым землям моцна даставалася. Ну, гэта ж былі якраз нашыя межы усходнія. Ну, ці як у маскоўскай дзяржаве казалі, літоўская граніца. Ну, сённяшняя ж наша дзяржава, Беларусь, вы ведаеце, раней звалася Вялікае княства Літоўскае. Ну, а мы, жыхары ВКЛ, усе зваліся тады ліцвінамі. І неаднойчы нашы продкі ліцвіны давалі адлуп ворагу. Тут на межах усходніх, тут жа, паважанае панства, ля Оршы такія сечы колісь былі. Ой-ой-ой. Тут жа вось 8 верасня 1514 года адбылася вялікая бітва, якая ўскалыхнула ўсю Еўропу і ўвайшла ва ўсе вайсковыя падручнікі. Тут пад Оршай нашае 30-тысячнае войска ушчэнт разбила амаль утрая большее 80-тысячное войско маскоўскай дзяржавы. І Карамзін у гісторыі государства расійскага пра гэту бітву пад Оршай пісаў, што ліцвіны атрымалі вялікую перамогу над расіянамі. Яны білі, гналі і тапілі ў Днепры, целамі былі засеяны усе палі ад Оршы да Дуброўна. 30 тысяч маскоўскіх воінаў загінула, а астатніх выратавала ноч і лес. Вось як пісаў Карамзін пра бітву пад Оршай. Ну, а кіраваў гэтай бітвай пад Оршай тады слаўны сын зямлі беларускай гетман Канстантин Астрожскі. Я вось не ведаю, ці удзельнічалі ў гэтай бітве жыхары гэтай вёскі Арахі, але уладары гэтай вёскай Глябовічы сваімі мячамі па варожых шаломах там добра малацілі. Ну і пасля Глябовічаў Арахі гэтыя, значыцца, сталі уласнасцю не менш славутага рода Сапегаў. Вось. Ну, а ў 1782 годзе Сапегі вось сваё дубровінскае графства, куды ўваходзіла вёска гэтая Арахі, прадаюць, значыць, Рыгору Пацёмкіну. А праз 5 гадоў дубровінскае графства ў Пацёмкіна набывае генерал-майор Ксаверій Любамірскі. Ну, а ў 1832 годзе Арахі вось становіцца уласнасцю ягонага старэйшага сына Канстантина Любамірскага. І на той час тут было, значит, 13 двароў у Арахах, і Канстантин Любамірскі тут пачаў будаваць новенькую праваслаўную царкву. Гэта царкоўка, вось, яна будавалася вельмі так марудна. Канстантин Любамірскі ўвесь час скардзіўся на фінансавыя цяжкасці. Ну, але царкоўку ўсё ж збудавалі, атрымалася она вельмі такая прыгоженькая, своеасаблівая, са сваёй такой архітэктурай, непадобная да іншых. Ну і асвечана гэта царква была ў 1838 годзе у гонар святой Тройцы. Ну і гэтая царкоўка, вось, яна лічыцца помнікам драўлянага дойлідства першай паловы 19 стагоддзя.
Пра гэту царкоўку вось ходзіць вельмі шмат розных чутак. Вось адна з чутак гэта такая, што пры будаўніцтве царквы тут бярвенне клалі не гарызантальна, а ставілі вертыкальна. І такая царква вось такой пабудовы адзіная на ўсёй Беларусі. Праверыць гэта немагчыма, таму што царква абшыта дошкамі. Ну і другая чутка гэта тое, што вось падчас вайны 1812 года у гэтай царкве маліўся за перамогу Кутузаў. Ну, я вам скажу, што гэта царква ўжо была пабудаваная пасля вайны 1812 года. Ну і Кутузаў сюды вось праз гэту вёску не праходзіў. І наогул, та вайна 1812 года для нас, для беларусаў, была не айчынная вайна, як вось некаторыя кажуць, таму што ў большасці беларусы падчас той вайны ваявалі менавіта на баку Наполеона. Падчас вайны 1812 года расійскія войскі гэтыя землі лічылі непрыяцельскімі. І вось калі на Аршаншчыну сюды ўвайшоў Дзяніс Давыдаў, то ён дакладваў начальніку штаба арміі генералу Канаўніцыну, что мы вошли на неприятельские земли, где все против нас. Местные жители к нам настроены очень враждебно, и я некоторых отдал телесной каре. Вось такія справы. Недзе з другой паловы 19 стагоддзя вось звесткі пра мясцовых паноў, каму належалі арахі, вось губляюцца. Ну, асабіста я не ведаю. Ну, вось гэты дом, мясцовыя кажуць, гэта быў панскі дом. І тут жыў пан, кажуць. Ну, мне здаецца ўсё ж такі, што гэты дом больш падобны на адміністрацыйны дом завода мясцовага. Тут жа, вось, паважанае панства, у 1890 годзе быў збудаваны завод па сухой перагонцы дрэва. І вось гэты хімічны завод быў адным з буйнейшых прадпрыемстваў ва ўсёй расійскай імперіі. Ну і будавалі гэты завод тут спачатку, значыцца, англічане, ну а ўжо заканчвалі будаўніцтва немцы. Ну і тут на заводзе ўсё кіраўніцтва завода было нямецкае. Гэты завод належаў нямецкай кампаніі «Шарлінг». І, мусіць, у гэтым доме вось і заседала мясцовае кіраўніцтва, падлічвала прыбытак. Ну, а пасля ўжо тут была больніца мясцовая за савецкім часам. Ну, а на сёння тут усё разваливаецца. Тут на гэтым хімічным заводзе выраблялі скіпідар, спірт, вугаль, ацетон. Сюды была падведзена вузкая калейка, і па чыгунцы ўсё гэта адпраўлялі проста на Германію. В 1910 годзе тут на заводе працавала 150 чалавек. Тут была збудаваная лазня, якою карысталіся задарма рабочыя. Была збудаваная больніца для рабочых, дзе за лячэнне грошай не бралі. А яшчэ на заводе давалі дармавое жыллё. Тут можна было трымаць задарма кватэру. Вось так. Тут быў парадак нямецкі. Всё было чыстенька, акуратненька. І завод тут дзейнічаў да 1917 года, до прыходу бальшавікоў. Ну і тут вось і па сённяшні дзень, дарэчы, яшчэ пазаставаліся тыя завадскія будынкі.
рабочий тут на заводе недзе так у сярэднім атрымліваў за дзень недзе 1,5 рубля, можа крышку больш. Ну, да прыкладу, кухоль пива, напрыклад, тады каштаваў ўсё 6 копеек. Пуд жыта, 16 килограмм, каштаваў 50 копеек, а корова, нормальная, хорошая корова, 18 рублёў. Так что за заробок за одну зарплату можно было набыть аж 2 коровы. Ну і вось заводскі пасёлак вось гэты тут, ён зваўся Выдрыца, таму што быў збудаваны каля вёскі Арахі ва ўрочышчы Выдрыца. Ну і вось гэты завод разрастаўся і вельмі хутка зліўся з вёскаю Арахі. І вось гэта стало ўжо адно паселішча. І вось гэтае паселішча адно пачалі называць Арахі праз рысачку Выдрыца, Арахі Выдрыца. І так яны былі пазначаны тады на ўсіх тагачасных мапах. У 1927 годзе у пасёлку Арахі Выдрыца была збудаваная першая на Беларусі электрастанцыя. І гэта электрастанцыя існуе тут і па сённяшні дзень. Ну а назова вось афіцыйная Арахі Выдрыца праіснавала вось да 1946 года. Пасля вайны вось 11 ліпеня было вырашана пасёлак Арахі Выдрыца перайменаваць у Арэхаўск. І Арэхаўск гэты стаў цэнтрам Арэхаўскага раёна. Арэхаўскі раён праіснаваў да 1956 года. Ну а сёння гэта, як я ўжо казаў, гарадскі пасёлак Аршанскага раёна. Старажытная вёска Арахі знаходзілася якраз недзе вось тут. Ну і ў 1908 годзе тут у Арахах нарадзілася Ганна Базыленко, якая стала знакамітым беларускім мовазнаўцам. І Ганна Базыленко наша пісала вершы, апавяданні, аднактовыя п'есы. Ну і падпісвалася на псеўданімам Ганна Арахоўская, ад назовы яе роднай вёскі Арахі. Ну что ж, пожалуйста, панство, час развітвацца, так что поспехаў вам, усё самае найлепшае, ну і да новых сустрэч. Да пабачэння!